Бо тое, што бачыш, прызначана яшчэ на пэўны час і гаворыць пра канец, і не ашукае. Праведны будзе жыць, дзякуючы сваёй вернасці. Гэта словы з кнігі прарока Абакук з раздзелу 2, вершы 3 і 4. Сябры, прывітанне, з вамі я, ксёндз Вячаслаў Барок, і на гэтым YouTube-канале, як заўсёды, разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце, а таксама шукаем адказы на тыя пытанні, якія свет ставіць перад намі ў выглядзе самых розных выклікаў. Вялікі дзякуй вам за увагу, дзякуй, хто падпісваецца на гэты канал, хто падпісаўся, а хто не падпісаўся, зрабіце гэта як мага хутчэй, каб разам мы маглі разважаць і шукаць адказы. А разважаем, абапіраючыся на Слова Божае. І сёння будзе гаворка ісці аб тым, што мы, хрысціяне, пакліканыя да таго, каб вось усе тыя падзеі, якія адбываюцца вакол нас, каб чытаць іх як знакі часу. А касцёл каталіцкі падчас другога Ватыканскага сабору у душпастарскай канстытуцыі пра касцёл Gaudium et Spes у параграфе 11 вось гэтыя знакі часу называе, між іншым, знакамі прысутнасці або задумаў Божых. І шукаем мы таксама у гэтым свеце, жывучы Божай прысутнасці, шукаем таксама адказы на пытанне, да чаго вядуць тыя ці іншыя падзеі. Вось, безумоўна, сёння, 8 жніўня, для нас, беларусаў, гэта знакавая пэўная дата, бо мы ведаем, што, можна сказаць, вось гэты апошні год, які мы перажылі, ён ёсць адметны у гісторыі нашай краіны, а таксама ў гісторыі шмат каго. Чаму? Таму што вось год таму Беларусь выйшла на той этап развіцця гісторыі, па завяршэнні которага наша краіна здабудзе незалежнасць і аб ёй заявіць яшчэ на доўгія гады. Цяпер акурат як бы усталёўваецца той добры парадак. Альбо таксама як альтэрнатыва другога варыянту, наша краіна можа ўвогуле згубіць сваё існаванне. Але я не думаю, што Бог дапусціць да такога. Адметнасцю гэтага гістарычнага моманту, вось гэтых гістарычных працэсаў, якія сёння адбываюцца у Беларусі, ёсць таксама і тое, што актуальны працэс тычыцца акурат тых маральных пераменаў, гэтай маральнай сферы жыцця, і гэта вельмі важна. Здавалася б, это магло падавацца, да? Што гэта нейкія палітычныя ідуць працэсы, а не, шаноўныя сябры, гэта не самае важнае, што сёння адбываецца, вось гэта палітычная барацьба, альбо гэта таксама не самае важнае, што мы з'яўляемся сведкамі таго, як хтосьці упарта спрабуе утрымацца пры ўладзе, не зважаючы на ніякія законы. Гэта ўсё тое, што прамінае. А самае галоўнае, самае важнае, гэта тое, што адбываецца у маральнай сферы, у духоўнай сферы. Ведаеце, адны вось у гэтым супрацьстаянні прыхільнікі рэжыму, яны на словах даўно заявілі, што цяпер не да законаў. І зрэшты іхныя таксама учынкі, іхныя паводзіны сведчуць аб тым, што ім не толькі не да законаў, але і не да маралі. А з іншага боку, другая частка грамадства, збольшага не маючы прыналежнасці да ніякіх партый палітычных, якая не атаясамліваецца з ніякім лідарам таксама палітычным, але іх, як правіла, аб'ядноўвае толькі вось адно і характарызуе тое, што яны паверылі насуперак усялякай логіцы
у магчымасць таго, што можна жыць і будаваць сваё жыццё, абапіраючыся на каштоўнасці духоўныя, сярод якіх ёсць галоўнай каштоўнасцю годнасць чалавека, дастоінства кожнага з нас. Як жа блізка гэта па духу да хрысціянства, калі людзі абапіраюцца на духоўныя каштоўнасці. І як жа гэта таксама супярэчыць тым метадам і той логіцы, які абірае іншы бок, калі у барацьбе за адстойванне сваіх поглядаў дапускаюцца усялякія метады толькі дзеля таго, каб утрымацца пры карыце. Нават у той час, калі гэтая карыта дашчэнту разбітая. Розніца сапраўды ёсць і у гэтых поглядах, і супрацьстаянне настолькі ёсць вялікае, што можна казаць аб тым, што грамадства ў нейкім чынам падзялілася на такія два фронты. А лініяй фронту ёсць вось акурат межы гэтых светапоглядаў. Лінія фронту праходзіць унутры чалавека, а таму можна і казаць, што гэта і ёсць Армагеддон. Нутро чалавека, як аднайменная назва даліны, дзе мае адбыцца апошняя бітва паміж дабром і злом, паміж сіламі святла і сіламі цемры. Акурат дакладна год таму назад, 8 жніўня, на гэтым YouTube-канале выйшла таксама відэа пад назвай «Беларускі Армагеддон. Што адбываецца ў Беларусі, што адбываецца з намі, выбары 2020». Ведаеце, і там у відэа я разважаў аб тым, што гэты Армагеддон пачынаецца. І сёння можам казаць, што ён не заканчваецца, але працягваецца. Дарэчы, гэта відэа правяралася на наяўнасць экстрэмісцкага зместу ў ім. І трэба прызнаць, што я казаў аб гэтым раней, што дзяржаўная экспертыза не знайшла ніякіх экстрэмісцкіх матэрыялаў у гэтым відэа, а таму смела яго паглядзіце. Я там казаў, між іншым, пра сумленне чалавека і пра тое, у якіх умовах гэта супрацьстаянне сёння адбываецца. Па завяршэнні года супрацьстаяння, хоць яно яшчэ не завершылася, але па завяршэнні вось гэтага пэўнага перыяду, кожнаму хацелася па Беларусі таксама падводзіць пэўныя вынікі. І, напэўна, шмат хто хацеў бы падчас гэтых вынікаў паказаць сябе пераможцай. Асабіста сам, калі ацэньваю ўсё тое, што давялося мне перажыць падчас гэтага году, я з упэўненасцю скажу адно, што калі б мяне спыталіся б, ці штосьці б ты змяніў бы ў сваіх паводзінах, калі была б такая магчымасць, я б з упэўненасцю адказаў бы, што абсалютна не. Бо, ведаеце, калі у крызісныя моманты чалавек пазастаецца верным свайму сумленню, то з цягам часу ён бачыць, хоць незалежна ад таго, што даводзіцца перажываць, што няма чаго мяняць і няма чаго шкадаваць, незалежна ад таго, які досвед сапраўды чалавеку наканавана было перажыць. У пераломныя моманты важна ісці не за нейкімі лідарамі альбо людскімі заклікамі, але важна не пайсці на кампраміс са сваім сумленнем, ідучы за Богам, за Господам і ягоным словам таксама. І я перакананы, што большасць беларусаў, якія сёння азіраюцца назад і спрабуюць ацаніць вось тыя падзеі, сведкамі якіх мы усе сталіся, будуць мець дастатковы здольнасцяў дзеля таго,
каб уласціва прачытаць гэтыя знакі часу і зразумець іх, як таксама і адшукаць ва ўсім гэтым прысутнасць Божую. Ведаеце, сярод гэтых падзеяў, канешне, немагчыма прапусціць такія лічбы, як больш 30 000 пакараных людзей па адміністратыўных працэсах, ці амаль 5000 заведзеных крымінальных справаў, 1000 людзей пакараных па тых самых крымінальных справах і аж 8 смяротных ахвяраў, якія паявіліся у кантэксце грамадска-палітычнага крызісу у Беларусі. І таксама вось тыя дзесяткі, а можа і сотні тысяч уцекачоў з Беларусі. Гэты лічбы немагчыма прапусціць, калі мы гаворым пра перажытыя падзеі. Як таксама і немагчыма не ўзгадаць мільёны тых людзей у Беларусі, якія маруць аб адным – заснуць і прачнуцца ў краіне, у якой не будзе больш хлусні і не будзе насілля. Хоць таксама, можа, сёння не ведаюць дакладна, як гэта зрабіць. Хрысціяне, разважаючы гэтыя падзеі, бачаць знакі часу. І важна гэтыя знакі часу правільна прачытаць. Памятаеце, Христос абураўся ў Евангеліі паводле святого Лукі, гаварыў пра тых, хто не хацеў уласціва прачытаць альбо не мог прачытаць вось знакі часу. І у Евангеліі паводле святого Лукі ў раздзеле 12, верш 56-57 чытаем: «Крывадушнікі, аблічча зямлі і неба распазнаваць умееце, як жа часу гэтага не распазнаеце? Чаму ж вы самі па сабе не судзіце, што правільнае?» А таму я асмелюся на пачатку нашых разважанняў казаць аб тым, што мы пакліканыя хрысціяне да таго, каб гэтыя знакі часу чытаць, тыя падзеі, якія бачым, у якіх прымаем удзел, і правільна іх разумець. І паўстае пытанне, як жа адказаць на пытанне Хрыста: чаму ж вы самі па сабе не судзіце, што правільнае? Як распазнаць нам, што правільнае? А правільнае, сябры, там, дзе ёсць праўда. Правільнае там, дзе думаеш не толькі пра сваё дзіця і пра тое, як яго накарміць, але як зрабіць так, каб і чужое дзіця не пакрыўдзіць, каб не садзіць за краты бацькоў чужога дзіцяці толькі за тое, што яны паверылі ў магчымасць мірных пераменаў. Правільнае там, дзе ты са зразуменнем падыходзіш да чалавека, які, быць можа, спаў чвэрцьстагоддзя, але ўрэшце абудзіўся. І не папракаеш яго, не дакараеш яго за тое, што ён сёння не так дасканала, не так абачліва змагаецца за Беларусь, за якую ты змагаўся, быць можа, усё сваё жыццё. Але радуешся з той прычыны, што ён урэшце праснуўся, і з гэтай нагоды падстаўляеш гэтаму праснуўшамуся чалавеку сваё плячо, дзеля таго, каб разам змагацца і клапаціцца пра агульнае дабро. Правільнае гэта тады, калі ты сам, будучы ў касцёле ці ў царкве і маючы веру ў Господа, не патрабуеш ад таго чалавека, які ёсць па-за сценамі касцёла, царквы, маліцца
акурат дакладна так, як молішся ты, навязваючы яму свае формулы малітваў, але радуешся з той прычыны, што Господ знайшоў гэтага чалавека і па-за межамі святыні, і сёння запаліў ягонае сэрца у гэтай барацьбе паміж добром і злом. Бо ведаеце, калі чалавек абірае добро і змагаецца супраць зла, то ўжо з ім ёсць Господ. А мы, веруючыя, ужо з гэтай нагоды павінны таксама радавацца. Правільна і сёння, не гледзячы ні на што, захоўваць вернасць сумленню, Богу і Беларусі. Бо, як прыгадвае прарок Абакук, я прыгадваю ягоныя словы на пачатак, усяму будзе канец, а той, хто захавае вернасць, будзе жыць. Жыве Беларусь! З намі праўда і Бог. Сябры, даслухалі да канца. Не забудзьцеся паставіць падабайку. Дзяліцеся ў каментарах, як вы адчытваеце гэтыя знакі часу. Як вы разумееце тыя падзеі, якія разгортваюцца з намі. Дзяліцеся тым, падтрымоўвайма адзін аднаго ў надзеі, што добро сапраўды пераможа. Інакш быць не можа. Прарок прарочыць, усяму будзе канец, а вось той, хто захоўвае вернасць, будзе жыць з Богом.